Добрый день усім добрым людям. Старая вясковая хата, і вось я узрываю падлогу. Паглядзіце, што тут робіцца, як оно тут. Усё такі запах этой прэласці, сырасці. Там есть нават норкі, дзе жывуць всякие маусы. О, там яны хаваюцца. Мало того, што тут хаваюцца, яны тут і гняздуюцца. Бачыць, што панацягалі, нацерабілі тут всякага смецця. Што зайгодна. Вон ад цукерак нейкія фанцікі ляжаць. Вось так раней рабілі гэтую падлогу. Земля, клалі проста лагі у гэты грунт. І вось гэта 10 гадоў яно прастаяла. Пагніло тут, мама, не гаруй. Зараз будуць нешта рабіць, заліваць, мабыць, сцяжку. Усім всяго найлепшага.